Давай служыць разам. Дзясяткі школьнікаў з усяго паўночнага рэгіёна сабрала ў горадзе на Дзвіне традыцыйная спартыўная акцыя абласнога ўпраўлення ўнутраных спраў. 14 каманд прынялі ўдзел у тэматычнай эстафеце. Узровень сваёй фізічнай падрыхтоўкі прадэманстравалі юнакі і дзяўчаты з устаноў адукацыі розных раёнаў Прыдзінскага краю і горада Віцебска. Журы вызначыла лепшых па выніках 8 конкурсаў. Імі сталі старшакласнікі Лёзнінскага, Бешанковіцкага і Чыгуначнага раёна абласного центра. Я представляю городок РОВД. Я сам с Бичинской средней школы имени Ивана Николаевича Антонова. Я считаю, что это своего рода такое испытание для самого себя, и очень интересно пройти такое испытание. Ты отстаиваешь имя школы своей, показываешь какие-то результаты определенные. Это важно. Служба в органах больше необходима, потому что ответственные ребята, работающие там, показывают хороший пример молодежи, стоят на страже безопасности нашей страны. Они могут проявить себя и в спортивных состязаниях, и попробовать себя в интеллектуальных соревнованиях. Кроме всего прочего, они имеют уникальную возможность пообщаться с правоохранителями, то есть представителями различных подразделений и служб УВД Витебского облсполкома, познакомиться с профессией. Подрастающему поколению это интересно, и это как один из элементов привлечь их в будущем в профессию милиционеров. Падчас акцыі школьнікі змаглі задаць хвалюючыя пытанні супрацоўнікам органаў унутраных спраў, даведацца пра асаблівасці прафесіі і магчымасці паступлення ў ведамасныя навучальныя установы Міністэрства ўнутраных спраў. Акрамя таго, працавалі інтэрактыўныя пляцоўкі. Для старшакласнікаў арганізавалі паказальныя выступленні кінолагаў і атрада асобага прызначэння.